Дразды нас наебалі. Прывітанне, сябры. Я павінен усіх супакоіць. Заставалася ж менш тыдня да таго моманту, як дразды павінны былі ўляцець назаўжды. Мы адыграем усе запланаваныя канцэрты ў гэтым годзе. Зусім нядаўна Віталь Карпанаў паведамляў, што яго гурт адзначыць 20-годдзе развітальным канцэртам у маладзечні і да свідос. Можа, вы і здзівіцеся, але пад гэтай абвесткай тысячы паведамленняў у стылі «Нет! Вы ж так і не даехалі да нашых пярдзей, што ж рабіць?» Што самі думаеце? Напішыце ў каментарах. Навіна сапраўды была шакавальна, бо што б хто не казаў, але на сёння дразды галоўны народны гурт Беларусі. Не продаецца! Гэта бацькоў! Гэта бацькоўскі! Не продаецца! Думаю, што яны здольны сабраць Мінск-арэну, але і вось гісторыя з роспускам атрымала працяг. І выглядае, што гурт дразды ўсіх падмануў. Пакідаю спасылку на квіткі прям зараз. Хутчэй націскайце, купляйце. Развітанне зацягваецца яшчэ на 25 гарадоў. Будзе нават вылазка ў расійскі Петрозаводск, гэта недалёка ад Фінляндыі. І як гэта разумець? Ці Карпанаў хацеў прамацаць, як публіка адрэагуе на распад гэтага цырка? Ці проста стаміўся і хацеў узяць бестэрміновы адпачынак, каб, урэшце выспацца наконец, перавесці дух, але ў адказ на навіну пра распад пасыпаліся выгадныя прапановы і адпачынак пакуль пераносіцца.